41-й дзень пасля выбарчага супрацьстаяння. Белсат працягвае сачыць за развіццём падзеяў. Галоўныя навіны дня падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. Згоды Беларусі няма, аднак расследаванне будзе. Гвалт у дачыненні мірных грамадзянаў расследуе місія АБСЕ. Гэта аўтарытэтныя эксперты ў сферы міжнароднага права, правоў чалавека. Вызваленне ды абвінавачванне. За фотографии с цветочками в интернете. Так что все девушки, которые постят в Инстаграм фотки с цветами, будьте осторожны. Это может стоить вам 10 суток. Працяг палітычнага пераследу ў Беларусі. Айцішнікі на валізках. Куды і чаму з'язджаюць беларускія праграмісты. Небяспечна таксама з пункту гледжання грошай, што гэтыя грошы могуць проста як з банкам, Белгазпромбанкам. Прыйшлі, забралі. І пачнем з шакуючай навіны. У Смалявічах ля ганку аддзялення міліцыі 36-гадовы мужчына абліў сябе бензінам і падпаліў. Збіць полымя атрымалася ў супрацоўніка РАУС. Хуткая неадкладна даставіла пацярпелага ў рэанімацыю. Паводле следчага камітэту, які расследуе здарэнне, мужчына мае схільнасць да самагубства. Хрысціна Чарняўская. Сёння ў Смалявічах ля мясцовага аддзялення міліцыі невядомы мужчына здзейсніў акт самаспалення. Па папярэдніх звестках следчага камітэту пацярпелы мае псіхічныя праблемы са здароўем. І гэта не першая яго спроба скончыць жыццё самагубствам. Это было так, не успел огонь, мы видели огонь и сразу его погасили. Это было так, в одну. За 10 минут и скорая прилетела, и пожарные, понимаете, тут даже я не знаю. Тут это было очень так быстро, что даже людей, наверное, не собрали поглядеть. Згодна з інфармацыяй, мужчына атрымаў апёкі 90% цела. За ягонае жыццё змагаюцца дактары Смалявіцкага шпіталю. Стан ацэньваюць як цяжкі. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Расследаваць фальсіфікацыю выбараў, разгон мітынгаў і гвалт сілавікоў у Беларусі збіраецца экспертная місія Арганізацыі бяспекі і супрацы ў Еўропе. Як вынік расследавання можа паўплываць на сітуацыю ў краіне, даведаваўся Александр Папко. За тое, каб адправіць у Беларусь групу экспертаў-назіральнікаў, прагаласавалі 17 краінаў АБСЕ, сярод якіх Бельгія, Францыя, ЗША, краіны Балтыі ды Польшча. Гэта аўтарытэтныя эксперты ў сферы міжнароднага права, правоў чалавека, якія створаць, звычайна гэта выглядае вялікім дакладам з канкрэтнымі фактамі, часам, падзеямі. Арганізацыя бяспекі і супрацы ў Еўропе ўзнікла ў самае супрацьстаянне паміж СССР і Захадам, каб перадухіліць узброены канфлікт. Маскоўскі механізм – гэта працэдура правярання сітуацыі з правамі чалавека, якую зацвердзілі на схіле холодной войны. Он может запускаться по инициативе страны, с согласия страны, без согласия страны в определенных случаях. Вот в данном случае он запущен без согласия, без инициативы Беларуси по требованию не менее чем 10 стран-участниц ОБСЕ. За 30 гадоў гэты механізм ініцыявалі ўсяго 9 разоў. Між іншым, падчас войнаў у былой Югаславіі. Беларусь – адзіная краіна, дзе абарону правоў чалавека АБСЕ правярае другі раз. У 2011 годзе дакладчык, старшыня місіі, не меў дазволу ад Беларусі на ўезд у краіну, але тым не менш ён зрабіў даклад, які быў пасля улічаны іншымі міжнароднымі органамі, у тым ліку органамі ААН, і гэта штурхнула Арганізацыю Аб'яднаных Нацый стварыць пасаду спецдакладчыка па Беларусі на наступны год. Разгон маніфестацыяў, крымінальныя справы супраць грамадскіх актывістаў і катаванні затрыманых зрабіліся галоўнымі тэмамі выступу адмысловай спавяшчальніцы аб Беларусі на надзвычайным паседжанні Камітэту правоў чалавека ААН. Миссия АБСЕ не будет дубляваць функцыяў ААН. Яна дасць праблеме большы міжнародны розгалас. Больш затое, парламенцкая асамблея Рады Еўропы таксама стварыла працоўную групу для расследавання злачынстваў, якія мелі месца ў Беларусі. Разам мы маем больш шансаў абараніць ахвяраў катаванняў. Ці ухваляюць высланне экспертаў звонку беларусы? Ну, в связи с этими событиями, которые сейчас здесь происходят, я думаю, конечно, нужно. Если нарушаются права человека, то я думаю, это всегда надо расследовать. Я бы сюда вообще не пустил.
Я считаю, что нам такая комиссия просто необходима для того, чтобы просто найти какой-то общий язык в стране, найти и начать диалог. На думку Андрея Елисеева, калі камісія АБСЕ прызнае катаванні і забойства ў Беларусі злачынствамі супраць чалавечнасці, то даклад станецца падставою для міжнароднага крымінальнага разбору. Александр Попко, Белсат. З изолятора на волю пасля 25 сотняў адміністратыўнага арышту з турмы Ужодзіна выйшаў чалец прэзідыуму каардынацыйнай рады да старшыня стачкаму Менскага трактарнага заводу Сергей Дылеўскі. А ягонаму паплечніку па радзе Максіму Знаку агучылі абвінавачванне. У адказ ён абвесціў галадоўку. Больш пра палітычны пераслед Анастасія Русецкая. Ізалятар часовага ўтрымання на тэрыторыі турмы ў Жодзіне. Тут трымаюць асуджаных за ўдзел у масавых мерапрыемствах. Сёння за кратаў пасля 10 дзён арышту выйшла журналістка Валерыя Уласік. 23:34 за фотографии с цветочками в интернете. Так что все девушки, которые постят в Инстаграм фотки с цветами, будьте осторожны. Это может стоить вам 10 суток. Все. Затрымалі Валерыю дома 8 жніўня людзі ў цывільным. А ў кватэры, дзе яна жыве разам з маці, рэдактарам парталу «Тутбай» Галінай Уласік адбыўся ператрус. Ці вядзецца ў дачыненні Валерыі крымінальная справа за масавыя беспарадкі, дзяўчына яшчэ мае высветліць. Падчас зняволення да яе не дапускалі адваката і не вазілі ў следчы камітэт, кажа Валерыя. Окрестие на ужас. Достаточно 2 дней, чтобы понять, что это кошмар. И правильно говорят, что Жодина по сравнению с этим, громко сказано, но санаторий, да. Кормили точно лучше, было потеплее, не такое все вонючее. А так, конечно, и там вот вчера нас вывели на прогулку 2-й раз за все мои 10 дней. То есть в 4 стенах мы сидели практически безвылазно. Вот это, наверное, тяжелее всего. Таксама сёння пасля 11 дзён за кратамі выйшла на волю Станіслава Гусакова, сяброўка беларускага нацыянальнага моладзевага савету «Рада». Меня обвинуватили у тым, что я закликала да удзелу у маршу жаночым 29 жніўня. У справе были скриншоты моих поведомлений. Я признала вину. И я лічу, что эта справа могла скончиться штрафом. Калі не лічыць таго факта, што ўвогуле свабода сходаў, як это наше неад'емнае права. І, в прынцыпе, гэтыя меры наказання вельмі і вельмі несуразмерныя. Пасля 25 сотняў арышту ў Жодзіне на волю выйшаў чалец прэзідыуму каардынацыйнай рады і кіраўнік стачкаму МТЗ Сергей Дылеўскі. Каментара ён не даў і адразу з'ехаў. 24 жніўня Дылеўскага за нібыта масавае мерапрыемства затрымалі на прахадной трактарнага заводу, куды ён прыйшоў падтрымаць работнікаў разам з паплечніцаю з каардынацыйнай рады Вольгаю Кавальковай. Я вам разъясню. Нарушаете вы собираетесь, вы нарушаете. Чем нарушаем, что нарушаем мы? Яшчэ адно сумна вядомае месца – ізалятар часовага ўтрымання на Акрэсціна ў Менску. Сёння стала вядома, што тут утрымліваюць каардынатарку валанцёрскай службы вясны Марфу Рабкову, якая дакументавала выпадкі катаванняў. Затрымалі яе напярэдадні. Крымінальная справа распачатая за нібыта падрыхтоўку масавых беспарадкаў. У нас ёсць все падставы меркаваць, што гэта звязана выключна з дзейнасцю вясны і дзейнасцю Марфы ў вясне. Сёння мы прынялі адпаведную заяву. Мы патрабуем неадкладна вызваліць Марфу Рабкову, спыніць крымінальны пераслед учынення да яе і перастаць аказваць ціск і пераслед вясны і сябраў вясны. Сёння ж адвакату і чальцу прэзідыуму каардынацыйнай рады Максіму Знаку следчыя выставілі абвінавачанне. Заклік да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. На знак пратэсту ён аб'явіў галадоўку. Анастасія Русецкая, Белсат. IT-сектор – гэта галоўны гонар беларускай эканомікі. Стаць паспяховым праграмістам марыць кожны другі беларускі дзіцёнак. Але цяпер айчынныя праграмісты літаральна сядзяць на валізках. Падрабязней аб тым, чаму і куды яны з'язджаюць у сюжэце Алены Пазняк. Пасля прэзідэнцкіх выбараў беларускія айцішнікі усур'ёз задумаліся аб змене месца жыхарства і працы. Спадар Уладзімір працуе на адну з найбуйнейшых IT-кампаній у Беларусі. За ўдзел у мірных акцыях пратэсту затрыманыя ягоныя знаёмыя. А жонка прынесла ўжо другі штраф за ўдзел у жаночых акцыях. Даже наша семья столкнулась с тем, что задерживают грубо, при этом не информируют, где что. Хотя я приезжал в РУВД и спрашивал, где она находится. Мне в лицо ответили, что мы не знаем, хотя она находилась в 20 метрах. Блакаванне інтэрнэту на 3 дні спаралізавала працу і ягонай кампаніі. Каб перадухіліць у будучыні такія сітуацыі, фірма прадугледзела магчымасць экстраннага камандзіравання ключавых работнікаў да 30 дзён ва ўкраіну. Хочаш цалкам пераехаць? Кампанія таксама дапаможа.
Находится рабочее место, человеку делается приглашение, его ведут на новое рабочее место на проекты, помогают с жильем и обустройством, после чего он физически переезжает. Многія кампаніі адчулі небяспеку пасля пагрозы Лукашэнкі разабрацца з айцішнікамі, калі сціхнуць пратэсты і арышту 4 працаўнікоў кампаніі «Панда-Док». Яйкагаловым, як ласкава называе іх Лукашенка, не даравалі фінансавага ды інтэлектуальнага падтрымання пратэстаў. Небяспечна таксама з пункту гледжання грошай, што гэтыя грошы могуць проста як з банкам, Белгазпрамбанкам. Прыйшлі, забралі грошы. Парк высокіх тэхналогіяў могуць пазбавіць падатковых ільготаў. Замежныя інвестары ніколі не ўкладуцца ў стартап-праекты з нестабільнага рэгіёну. Таму каля 200 кампаніяў ужо задумаліся аб рэлакацыі за межы краіны. Кампанія «Мікалая» кожны дзень атрымлівае з десятак лістоў і званкоў з розных краінаў з цікавымі прапановамі пераезду. Ва ўсіх варыянтах розныя ўмовы. Хтосьці запрашае проста да іх пераехаць, хтосьці велізарныя прэферэнцыі прапануе лепш, чым у ПВТ нашым. Напрыклад, Астанахаб. Там увогуле няма падаткаў, няма ніякіх адлічэнняў у першы год проста. Краіны-суседкі не хаваюць сваёй цікавасці да беларускіх айцішнікаў. Латвія, Літва, Польшча запусцілі ўрадавыя праграмы, якія спрашчаюць і паскараюць працэс атрымання візаў, рэгістрацыі кампаній і адкрыцця банкаўскіх рахункаў. Cały sektor w Polsce IT. Увесь сектор IT ў Польшчы марыць пра тое, каб мець праграмістаў з Беларусі. Дакладна вядома, што такія маркі, як Viber, World of Tanks стварылі беларускія праграмісты. Таму тут сапраўды вялізны попыт на гэтых прафесіяналаў. Польшча прапановвае праграмы для фрылансераў, для стартапаў і для вялікіх прадпрыемстваў. Буйным фірмам абяцаюць індывідуальны падыход з дапамогаю польскага агенцтва інвестыцыяў і гандлю. Тут гатовыя пракансультаваць, куды лепш перанесці свой бізнес, даць юрыдычную кансультацыю ды інтэграцыйную дапамогу. Mamy już kilkanaście. Ужо больш за десятак фірмаў до нас звярнулася па дапамогу. Пакуль што не магу назваць іх, але мы стараемся, каб яны атрымалі тое, чаго Nie чакаюць. mogę zdradzić nas w tym momencie. Акрамя таго, звярнулася больш за 20 стартапаў. Таму праграму іх падтрымання ў Польшчы будуць пашыраць. У Латвію выказала жаданне з'ехаць 12 кампаніяў. Ва ўкраіну каля 2 десяткаў. IT-галіна прыносіць у Беларусь каля 6% ВУП. Страта нават паловы ва ўжо існым эканамічным крызісе стане несумненна адчувальным ударам для эканомікі. Алена Пазняк, Белсат. Менск ды іншыя гарады. Па ўсёй Беларусі валанцёры кампаніі «Ёжик-Бай» развозяць прадукты харчавання ахвярам палітычных рэпрэсіяў. Пра бескарысную ініцыятыву Галіна Бакунчык. Кожны дзень кампанія «Ёжик-Бай» збірае наборы прадуктаў харчавання і развозіць іх па Менску і іншых гарадах Беларусі людзям, якія сталі ахвярамі ціску, гвалту і рэпрэсій. Штодня «Ёжик-Бай» набывае харчы, каб скласці каля 20 пакункаў, і колькасць замоваў толькі павялічваецца. Валанцёры раздаюць ежу з 10 жніўня. Спачатку каля турмы на Акрэсціна, а затым на мітынгах, а цяпер дастаўляюць дадому. Кажа основальник инициативы. Есть 3 типа людей, которых мы помогаем. Первый – это которые пострадали физически. И в такой ситуации мы спрашиваем или документы из больницы. Второй момент – мы помогаем людям, которых уволили из-за своей политической позиции, причем неважно, за какую из сторон человек выступает. Тогда мы, как правило, просим трудовую книжку. Мы для себя решили, что лучше мы один раз поможем проходимцу или человеку, который корыстной точки зрения пытается воспользоваться этой услугой, нежели не поможем одному, который действительно нуждается и не может предоставить никаких документов. Ксенія Захарэвіч страціла працу ў дзяржаўнай установе пасля таго, як адмовілася паставіць подпіс за вылучэнне кандыдатам на прэзідэнцтва Александра Лукашэнкі. Гэтак разам з 6гадовым сынам яна апынулася на ўтрыманні бацькоў. Тыя звярнуліся да «Ёжик-Бай». Когда тут в такой ситуации находишься, еще вот, когда так резко работу теряешь, и когда на руках еще ребенок находится, то, естественно, это вообще, это очень большая помощь. Кампанія дапамагае рэпрэсаваным дзякуючы няспыннай хвалі ахвяраванняў. Самыя шчальцы ініцыятывы працуюць на умовах валанцёрства. Вольны ад працы час на ўласных аўтамабілях. Сейчас такое время, что и все белорусы как-то они сплотились, многие помогают друг другу, это такой как бы акт солидарности. Вот. И у меня есть время, есть машины, и есть возможность водить. Для меня это просто как, не знаю, нельзя оставаться в стороне, когда такая ситуация происходит, надо людям помогать.
И это вот, наверное, я бы просто, не знаю, не смогу смотреть спокойно на то, что происходит, не приняв участие в этом. Ну, в какой-то той или иной степени, мне кажется, надо было что-то делать. Актывісты ініцыятывы Ежик Бівай заяўляюць, што гатовыя працаваць да таго часу, пакуль будзе заставацца патрэба дапамагаць пацярпелым. Галіна Бакунчык, Белсат. Адной гісторыі пра звальненне праз палітычныя погляды стала больш. Жыхарка Берасця Алена Сташынская амаль 10 гадоў працавала ў сферы жыллёва-камунальнай гаспадаркі, а звольнілі яе цягам 40 хвілінаў, бо пабачылі на фотаздымку з акцыі пратэсту. Як дзяржаўная сістэма пазбаўляецца нязгодных, Ірына Дарафійчук. Звольнілі за 2 дні. Яшчэ ў сераду Алена Сташынская была майстрам санітарна-тэхнічнага ўчастку ў ЖЭСе нумар 7 Берасця, а ўжо ў пятніцу стала беспрацоўнай. Усё праз удзел у акцыях пратэсту, куды яна ходзіць штонядзелю. Перад звальненнем Алену выклікалі на размову да кіраўніка ЖРЭУ Берасця Ігора Гадуна. Перед разговором он завел меня к замдиректору по идеологии, я не знаю точно, как должность называется, Семенюк фамилия. Завел к ней в кабинет. Мне развернули экран компьютера, на котором красовалась фотография с митинга. То ли реальный Брест, то ли бинокль, я уже толком не могу сказать откуда. Спросили, я ли это на фотографии. Я подтвердила, что это я. Мне ж не 5 лет, да, там, припираться. И сказали, а теперь тогда пойдемте разговаривать по этому поводу. Размова працягвалася каля 40 хвілінаў. Са словаў Алены, ейных доводаў пра тое, што на акцыі яна ходзіць у непрацоўны час, кіраўнік не прыняў. Мы должны работать в команде, а с таким человеком, как я, в команде он быть не может, потому что мы по-разному смотрим на текущую ситуацию в стране. Меркаванне былога кіраўніцтва Алены мы не даведаліся, бо ў ЖЭСе нам сказалі звярнуцца ў ЖРЭУ, а там у гарадскую службу жыллёва-камунальнай гаспадаркі для ўзгаднення інтэрв'ю. Па нумары, які далі ў прыёмнай Ігора Гадуна, цягам працоўнага дня так ніхто і не адказаў. Скасаванне кантракту з працаўніком з палітычных матываў – звычайная практыка для ўладаў Беларусі. З найбольш гучных – маланкавае звальненне дырэктара Рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтру «Кардыялогія» Александра Мрочака. Я высказывал свою позицию по поводу даже нынешних политических событий, касаясь в первую очередь актов насилия против людей. Это нормальная совершенно реакция любого медика, да вообще любого человека. Ці калектыўнае звальненне большасці трупы Купалаўскага тэатру следам за кіраўніком Паўлам Латушкам. То, что происходит с моим народом, как его избивают, как над ним издеваются, это невозможно терпеть. Это, в моем понятии ни один адекватный человек не может остаться в стороне, когда в его стране происходит просто фашизм. Алена Сташынская подала заявы ў фонды дапамогі звольненым, а таксама самастойна шукае працу ў галіне IT-тэхналогіяў. Я буду все начинать с нуля, но я думаю, я красивая, сильная, умная женщина, все у меня получится. Ірына Дарафійчук, Белсат. Горадне спаўняецца 892 гады. Да дня народзінаў, якія традыцыйна святкуюць у 3-ю суботу верасня, гарадзенцы атрымалі падарунак – скульптуру нябеснага заступніка горадне святога Губерта. Манумент паставілі на месцы помніка турысту, які моцна раздражняў гараджанаў. А што яны думаюць пра новую скульптуру, прапаную паглядзець. Идея это уже лет 20 витала в таких кругах наших, сирот так нашей интеллигенции. Ну и мы чекали свой час. Хорошая идея для города, большой плюс. А турист, турист, вы знаете, где сейчас турист? В ЖКХ Октябрьского района. Пускай он там красит территорию. Давно было пора. Это уже хотели поставить вместо танка, я помню. Но не совпали какие-то события. А вот сейчас как бы родилось, и я очень счастлив, конечно, что такое произошло. Мне нравится, что вот именно такую форму выбрали на вот этом, как он называется, на постаменте. И что он сам небольшой, как бы не очень выделяется, но в то же время так как-то притягивает.
у часи такого антиєвропейськості у нашій політиці державної наш город відкриває європейському святому, європейському жихару Губерту святому такий помник. Це просто якби приналежність, і ще раз підтверджує приналежність нашого города до Європи. Гэтак выглядала інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Больш навінаў на нашым тэлеграм-канале Белсат і на сайце belsat.eu. Да сустрэчаў.